Вялікі гонар мне ўжо чарговы раз быць на адкрыцці інаўгурацыі чарговага года навукі для будучых беларускіх дыпламатаў. Спадар-дырэктар узгадвае пра гэты цягнік. Я, праўда, пра цягнік заўсёды ўзгадваю ў іншым кантэксце, пра квіток для Лукашэнкі, які ён ўжо набыў, спадзяюся, да горада Гага. І гэты цягнік рушыў са станцыі Мінск-цэнтральны. Але хацеў бы сказаць, што сапраўды вельмі важна, што адбываюцца гэтыя курсы. Вялікі дзякуй Варшаўскаму універсітэту за тую магчымасць, якую начыніў для беларусаў, які вымушана заходзяцца па-за межамі краіны. Хачу сказаць, што ўся гэтая праца не марная, яна вельмі карысная і яна мае свой плён. Па-першае, ужо шмат выпускнікоў курсаў працуе у аб'яднаным пераходным кабінеце на розных пазіцыях. У каардынацыйнай радзе. Мне прыемна бачыць таксама тут членаў каардынацыйнай рады, якія сёння з'яўляюцца і пачынаюць у гэтым годзе курс. Працуюць у офісе Светланы Ціханаўскай, працуюць у розных ініцыятывах дэмакратычнага руху Беларусь. Так што ўжо яны вельмі запатрабаваныя, і іх дзейнасць вельмі карысная, вельмі патрэбная для дэмакратычнага руху Беларусь. Калі мы кажам пра колькасць выпускнікоў, я, можа, і мінулы, пазамінулы год казаў, што калі б мы зараз сабралі ўсіх выпускнікоў, узялі таксама частку тых беларускіх дыпламатаў, якія, я ведаю, нармальна ставяцца, ці хочуць жыць, можа лепш сказаць так, у дэмакратычнай, вольнай, незалежнай еўрапейскай Беларусі, то мы ў стане ўжо забяспечыць працу Міністэрства замежных спраў Беларусі, незалежнай дэмакратычнай Беларусі. Я памятаю, што я пачынаў працу ў Міністэрстве замежных спраў, тады я атрымаў пасведчанне супрацоўніка МЗС нумар 126. Ну, можа, трошкі нам яшчэ трэба дабавіць, але ўсё ж таки, я говорю, сумуючы, я думаю, что мы уже и посольство можем забяспечыць кадрамі, і цэнтральны апарат Міністэрства замежных спраў. Вельмі важна, каб гэтыя курсы таксама рыхтавалі кадры для будучай беларускай дыпламаты, нацыянальна арыентаваныя кадры, якія разумелі, што галоўным для іх з'яўляецца менавіта бацькаўшчына, радзіма, Беларусь, і важным з'яўляецца працаваць кожнага дня на карысць вольнай незалежнай Беларусі. Я хацеў бы сказаць, што калі я працаваў дыпламатам, мне прыйшла такая думка, што ж такое дыпламаты? Вы можаце, вас будуць навучаць, вам скажуць розныя тэрміны, тлумачэнні, што такое дыпламаты. Для мяне дыпламатыя – гэта мастацтва кампрамісу, але заўсёды на карысць сваёй радзімы, сваёй дзяржавы. Таму кампраміс у дыпламатыі гэта сапраўды вельмі патрэбна, яго трэба дасягаць, але заўсёды трэба думаць пра інтарэс сваёй дзяржавы. Так што кампраміс павінен быць такім хітрым, каб ён адпавядаў менавіта інтарэсам той краіны, якой вы прадстаўляеце, у гэтым кантэксце Беларусь. Беларуская дыпламатыя яшчэ за часоў Макея заўсёды казала, што у нас там 100 гадоў гісторыі. Вось зараз адзначалі 105 год гісторыі. Я ніколі не пагадзіўся з гэтым, не пагаджаўся. Дарэчы, так і не атрымаў ганаровы знак 100 год беларускай дыпламаты. Чамусьці мяне абмінула, хаця працаваў у сістэме МЗС там 20, 23, 25 гадоў, вельмі шмат. Але трэба памятаць, што наша дыпламатыя мае вельмі глыбокія карані. Гэта пачынаючы з 13 стагоддзя, калі мы возьмем 1212 год, калі Полацк заключыў першую дамову гандлёвую з Рыгай. Калі мы паглядзім на часы Вялікага княства літоўскага, вось, напрыклад, у 18 стагоддзі Андрэй Агінскі, гэта бацька Міхаіла Клеафаса Агінскага, ён быў таксама фактычна дыпламатам і прадстаўляў Рэч Паспалітую ў Берліне і ў Санкт-Петербургу. Пазней ужо Міхаіл Клеафас Агінскі, які з'яўляецца вядомым нам усім кампазітарам, прадстаўляў Рэч Паспалітую ў Нідерландах і таксама дыпламатычную місію ў Лондоне. Першы міністр замежных спраў Рэчы Паспалітай у 1791 годзе, ён быў таксама з беларускіх земляў, Храптовіч. Яхім Храптовіч. Так што, гэта не тое, што мы хочам перацягнуць коўдру на сябе. Гэта падкрэслівае, што мы, беларусы, палякі,
Беларусь, Польша, Літва, Вялікае княства літоўскае, мы заўсёды былі разам, і гэта наша супольная гістарычная спадчына. Гэта значыцца падмурак для будучыні. Я перакананы ў тым, што Польша, якая сёння з'яўляецца нашым стратэгічным партнёрам для дэмакратычных сілаў, будзе стратэгічным партнёрам для незалежнай Беларусі. Вы будзеце той брамай, якая адчыніць нам фактычна рух, магчымасць да Европы. Я ў гэтым перакананы, я ўдзячны сённяшнім уладам Польшчы, ураду Польшчы, парламентарыям, прэзідэнту, кіраўніцтву Варшаўскага універсітэта, калі мы знаходзімся ў Альма-Матэр, за тую падтрымку, якую вы аказваеце нам у наш вельмі складаны гістарычны момант. Для нас вельмі важным з'яўляецца, каб гэтая падтрымка была стратэгічнай, каб не адбылося цыклу змены палітыкі ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі. Лукашенко згубіў сваю суб'ектнасць і праз так званы выбары, праз фарс, які ён плануе арганізаваць наступным годзе, ён не мае права атрымаць зноў гэтую суб'ектнасць. Для нас вельмі важна, калі зараз будзе вырашацца лёс перамір'я, міра у вайне, якую пачала Расія пры падтрымцы Лукашэнкі супраць Украіны, каб там быў голас дэмакратычнай Беларусі, а не рэжыму Лукашэнкі, бо Лукашенко не мае права прадстаўляць беларускі народ. Для нас вельмі важна, каб Лукашенко быў прыцягнуты да адказнасці ў рамках міжнароднага права. По дыпламатах гэта таксама і міжнароднае права. Гэта тры галоўных, можа, кірункі, над якімі мы сёння працуем як дэмакратычныя сілы. Ну і Францыя. Я ўзгадваю, калі я ўручаў даверчыя лісты прэзідэнту Аланду, перад тым, як увайсці ў кабінет прэзідэнта, мне спытаў шэф протакола, мне запытаў шэф протоколу прэзідэнта Оланда, прэзідэнта Францыі, в якім языку пан бенджі розмовляў? По-російську? Я powiedział, nie, по-білоруску. І він так dziwnie на мене паtrzył, запитав, а для чого? І я musiałem йому w ciągu jednej minuty wytłumaczyć, dlaczego po białorusku, jak to jest dla nas ważne. Tak samo było, kiedy pierwszy raz wręczałem swoje listy dla prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Aleksandra Kwaśniewskiego, który mnie powiedział, no pan ambasador może mówić po polsku, to rozmawiajmy po polsku. Ja mówię, nie, panie prezydencie, czy pan prezydent pozwoli mnie mówić po białorusku? Nie zapominajmy naszej rodnej mowy, nie zapominajmy naszej kultury, historii, naszej baćkuszny. Żywie Białoruś! I dziękuję wielkie.